Здравствуйте, дорогие друзья! Прывітанне! Сёння мы працягваем нашу вандроўку па Шаркаўшынскім раёне і апынуліся нарэшце ў месцы, Ваня, куды едуць з усіх куточкаў Беларусі прыхільнікі таленту, напэўна, нашага беларускага Леонардо да Винчи, Язепа Нарцизовича Дроздовича. И если от Леонардо да Винчи до нас дошли какие-то чертежи, схемы его изобретений, а его произведения находятся на самом деле в очень далеких музеях, то здесь все в шаговой доступности. Главное приехать в Германовича. Так, але сёння у нас будуць не толькі Германовича, але мы яшчэ наведаем вёску Лужкі. Там таксама ёсць шмат цікавага. Но вот это самое красивое здание в Германовичах, на наш скромный взгляд, и станет первой точкой нашего путешествия. Пойдем. А вот в этом роскошном особняке расположился музей имени Язепа Дроздовича. И познакомимся мы с этим музеем благодаря научному сотруднику Инне Семеновне Пучинской. Здравствуйте. Добрый день. Расскажите нам, пожалуйста, для начала немного об истории Германовичей, может быть, о названии, потому что вы здесь живете, и лучше вас, я думаю, никто не знает эти места. Упершыню Германовичы упоминаются ў 1563 годзе, як сяло на мяжы Віленскага і Полацкага вояводстваў, але пад назвай Германовичы. А калі мы зазірнем у тлумачальны слоўнік топонімічных назваў, Герман або пазней сталі называцца Германовичы ці Герман былі заснавальнікамі гэтага населенага пункта. А ў 1579 годзе населенный пункт означены на карте Станислава Пахоловецкого. И тогда сразу перейдем к тому, почему такое внимание здесь уделяют Язепу Дроздовичу. Почему это предмет гордости и, наверное, всеобщей любви. Ну, па-першае, таму што мы можам канстатаваць той факт, што гэта таксама малая радзіма Язепа Дроздовича, як і Глыбочына, бо пэўны час ён жыў тут, і нездарма музей носіць імя у Германовича, гэта славутага мастака і графіка. Інна Семеновна, вось каля ўвахода ў музей ёсць парачка цікавых камянёў. Ну, вось адзін з іх нават камянём не паварочваецца язык назваць, гэта ўжо нейкая скульптурная форма. А тут камень, я думаю, ён будзе вельмі цікавы Івану. Давайте вось, напэўна, з гэтага пачнем. Ці гэта нейкі шлем? Хутчэй за ўсё, гэта спачатку была скульптура ваяра, але засталася толькі вось гэта частачка, торс ваяра, і мы бачым тут пояс і калчан заткнуты вот, за колчан, гэты пояс. правильно? Так, да. Это Ну, вось пояс, як завязаны, да. А знойдзены гэты, можна сказаць, помнік гісторыі непадалёку, у Лужках, там, дзе знаходіцца кар'ер пясчаны, і трактарысты бралі пясок, і выпадкова вось трапіўшы ім гэты рарытэт. Вы знаете, я всегда поражаюсь трактористам, которые не безразличны к тому, что находят, да, к тому, что иногда попадается на полях. Очень много таких историй, когда эти вещи потом оказываются в музеях. Гэта не адзінкавая гісторыя. У нас некалькі такіх прадметаў, якія прынеслі нам непасрэдна людзі, якія працуюць на полі, на трактары, і яны папаўняюць, так сказаць, наш музей рарытэтамі, наши фонды. Они спрабавалі там капнуць глыбей, шырэй, ну, можа, Я думаю, што спрабавалі. Сабраць гэты пазл увесь, усю гэтую Я думаю, што спрабавалі. скульптуру. Я думаю, што спрабавалі, але каб там штосьці было, канешне, яно б знаходзілася тут каля музея. Но вы знаете, лично меня привлекает не меньше еще и камень, который расположен по соседству. Во-первых, он называется Иванский. И мне интересно, как это люди 3 столетия назад знали, что сегодня я сюда приеду. Почему так назвали этот камень и здесь его установили? Іванскім ён называецца таму, што прывезены з вёскі Іванскія, якая знаходіцца ў нашым Шаркаўшынскім раёне. Але адметны ён у першую чаргу тым, што на ім ёсць надпіс. Па-першае, 3 вертыкальныя лініі зверху, і потым літары А, Д, Р, П, Б, 2 літары С, С і С. А тут яшчэ год. А тут яшчэ год, 1731.
А у вас ёсць нейкія здагадкі, што гэта? У нас такіх здагадак няма, і мы звярталіся, мы шукаем адказ на гэта пытанне, мы хочам расшыфраваць гэтую абрэвіатуру, звярталіся да навукоўцаў, але пакуль што гэта Версій. версій шмат у плане пошуку. Мы знаходзімся ў плане пошуку. Ну, і спадзяёмся. Ну, глядзіце, можа, нашы тэлегледачы таксама, ну, раптам хтосьці ведае, і Магчыма. калі у вас ёсць нейкія здагадкі, што гэта можа быць, што азначаюць гэтыя літары, ну, вы неяк нам ужо там напишите у комментах. Ну да, не все, что у телевизора сканворды разгадывать. Вот серьезная задача стоит. Надо помочь. Год есть 1731, есть литеры. Есть, А, буквы Д, Р, П, Б, С, С. С. Але это все латинкой. Латинкой. Латинскими литерами. Ну, а теперь мне хочется запросить вас непосредственно у музей. Калі ласка. Гэта былы сядзібны дом памешчыкаў Шырынам. Вядома, памешчыкі Сапегі, якія валодалі да гэтага часу землямі германавіцкімі. Лопатинские, Любецкие. Да. Так, потым былі яшчэ Гільзіны, а ў 1782 годзе Ігнат Шырын адкупіў германавіцкі ключ, гэта значыць землі Германович і ваколіцы. І ў гэтым годзе ён пачынае будаваць сядзібны дом, або, як мы называем яго, палац, двухпавярховы ў класічным стылі. А ўжо дабудаваў гэты палац яго сын Юстын, і менавіта ў такім выглядзе, у якім мы яго бачым сёння. То есть фактически ничего не изменилось? Фактично ничего не Ну, за исключением чуть более Да. осовремененного ремонта. Уже паркет, напевно, сучасный все. Знешне не змяніўся. Ну, поэтому неудивительно, что именно здесь расположились оригиналы работ Езепа Дроздовича. И если маляванки мы, может быть, более привычно ассоциируем с ним, то есть, например, работы, которые выполнены маслом и, например, для меня стали сегодня открытием. Так, для яго характэрны для Езепа Дроздовича алейны жывапіс і графіка таксама. І ўвогуле гэты чалавек вельмі разнабаковы. Ён цікавіўся і гісторыяй, і археалогіяй, цікавіўся таксама астраноміяй, або, як ён казаў, касмавізіяй. А ў цэнтры нашай экспазіцыі знаходіцца скульптура. Гэта толькі не падумайце, гэта не спёрлі з Мінску. Там такая же, да? Ідэнтычная, нават і па памерах, там невялікае адрозненне па памерах. Скульптура называецца «Вечны вандроўнік», а аўтар яе Ігар Голубеў. Езеп Дроздович прафесійны мастак, ён скончыў Віленскую школу мастацтваў Трутнева і пэўны час пасля вучобы знаходзіўся ў арміі, аб гэтым сведчаць фотаздымкі, якія мы маем у экспазіцыі. І нават трапіў у 1914 годзе на Заходні фронт, так як пачалася Першая сусветная вайна. І ў 1917 годзе яго па стане здароўя камісавалі. Зараз сучасныя вандроўнікі, якія таксама шукаюць працы Дроздовіча, катаюцца навокал, па навакольных вёсках, і яны кажуць пра тое, што сустракаюцца са старымі людзьмі, якія ветліва запрашаюць да сябе ў госці, ў хату і паказваюць: а во, у мяне шафа стаіць, якую калісьці распісаў Езеп Дроздович. Зараз працягваюцца яшчэ пошукі, і як увогуле ты людзі ўзгадваюць Дроздовіча зараз, добрым словам, напэўна? Мне хацелася б сказаць, што, магчыма, усё, што маглі знайсці, ужо да гэтага часу знайшлі. Хаця цяпер пераасэнсоўваецца спадчына Дроздовіча, вывучаецца тое, што ён пакінуў пасля сябе
людзям. Ну, зацікавіліся ўжо ім запознена, ён памёр у 1954 годзе, а недзе ў канцы 60-х, актыўна ў 70-х годах пачалі шукаць. Это, як казаў сам Дроздович, придет время, меня еще поищут. Да, а потом еще нужно научиться распознавать, где Дроздович, а где другие художники, которые точно так же освоили тему маляванки. Но мы уже говорили о том, что его можно назвать белорусским Леонардо да Винчи. И связано это еще и с тем, что этот человек придумывал совершенно фантастические миры. Но если здесь мир реален, то есть работы, выполнены совершенно виртуальной технике. Космос. Космос космический. Так. Запрашаю вас у залу, прысвечаную мастацтву 20-го стагоддзя. Асобная старонка ў творчасці Язэпа Драздовіча – гэта касмавізія, як ён сам гаварыў. Ён адлюстраваў на сваіх палотнах шэраг планет. Гэта і месяц, гэта і Венера, і Юпітер, яго любімая планета. І ён апісваў таксама гэтыя планеты ў сваіх снах. Ёсць радкі Максіма Танка, які прысвяціў Язэпу Драздовічу менавіта яго захапленню космосам. Які раней за ўсіх Калумбаў свету на многіх перагасцяваў планетах. А зараз я запрашаю вас, калі вы пранікліся творамі Язэпа Драздовіча, скласці з пазлаў, кубоў яго дыван. Прыязджаеш у Германовичы, з розных абсалютна бакоў адразу відаць касцёл. Раней будавалі вельмі прыгожа, нікуды не прамахнешся. І мы зараз сустрэліся з пробышчам касцёла перамянення пана. Гэта ксёндз Ян Пугачоў. Ксёндз Ян, а распавядзіце, калі ласка, гісторыю гэтага касцёла, таму што па ўсім відаць тут ёсць што распавесці. Безумоўна. Гэты касцёл пабудаваны у 1787 годзе Ігнацыем Шырыным, які менавіта быў аснавацелем касцёла, але працавалі людзі. Ён быў фундатарам, і тут на месцы гатовілі цэглу, будавалі, людзей было шмат. І таму мы бачым, што гэты касцёл бараковы, чысты барок, які застаўся для нас у нашыя часы. Пасляваенныя часы, вы ведаеце, як было, што з кожнай святыняй, касцёлам ці царквой менавіта было знішчэнне. Унутры мы мала што можам ужо бачыць некаторыя эпізоды, а так унутры весь касцёл быў у драўляных фігурах святых, анёлаў, якім было больш за 100 год і 100 год. Менавіта ссыпалі зерне. Таксама менавіта было месца, где малолі муку адразу. Таксама менавіта ў падвале, унутры, дзе калісьці было захаванне родзічаў Шырына, а таксама менавіта, напэўна, хтосьці з духоўных было знішчана моладдзю і разнесеныя грабы, і невядома, што сталася з імі і да гэтага часу. Мы бачым, што дзякуючы людзям, якія захавалі тыя моманты ці абразоў, ці таксама менавіта скульптуры, якія знаходзяцца ў гэтым касцёле. Езуса, які церпіць бичаванне Езуса, драўляная скульптура, сэрца Езуса, таксама і фігура Маці Божай, даваенная, якая дасталася нам менавіта ў гэтым касцёле і іншыя абразы. Знаете, удивительно, конечно, что после такой сложной истории сохранился и сам костел, и кое-что удалось сохранить из его святынь. И я так понимаю, если мы сейчас попадем внутрь, конечно, все это сможем увидеть. Да, безумовно.
Пакінуўшы Германовичы, мы накіроўваемся ў суседнія Лужкі. І зручным арыенцірам служыць касцёл святога Міхаіла Арханёла. Помнік архітэктуры позняга віленскага барока. Пабудаваны ў сярэдзіне 18 стагоддзя манахамі ордэна піяраў. Побач з касцёлам існавалі пабудовы кляштара і калегіума. Пазней калегіум пераўтварылі ў павятовае 4-класнае вучылішча. У вайну 1812 года разрабаваны французамі. Пасля Вялікай Айчыннай вайны касцёл быў зачынены і ператвораны ў склад мінеральных угнаенняў. Пасля пажару быў моцна разбураны, але ў 1988 годзе касцёл перадалі вернікам і адрэстаўравалі. Не могли мы не заехать и еще в одно историческое место. Еще недавно, в советское время, здесь располагалась контора колхоза «Городец». А еще раньше это был усадебный комплекс, построенный на рубеже 18-19 веков. Владели им Зиберг-Плятеры. Центральное место в этом комплексе занимает небольшой усадебный дом. Также в его состав входило множество других построек и фрагменты парка. Ваня, лужкоў у нашай краіне шмат, але не кожныя лужкі могуць пахваліцца сваёй такой багатай гісторыяй і захаванымі славутасцямі. І вось сёння такую экскурсію нам правядзе якраз такі мясцовы экскурсавод Ларыса Мядзелец. Ларыса, добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Что такого особенного в ваших Лужках? Само месторасположение, созданное природой. Во-вторых, как уже было сказано, богатая история. И история начинается с 1514 года. Связана она с именем Федора Ивановича Сапеги, который был владельцем нашего имения. В 1699 году Сапега отдает это имение полоцкому подвоеводичу Иерониме Жабе, который, приехав сюда, очень полюбил эту местность. Осмотревшись, он решил здесь поселиться, и мало того, он еще начал думать о том, чтобы наши Лужки процветали. Приглашал сюда разных ремесленников, которых всякими льготами заинтересовывал для того, чтобы Лужки процветали. И вот именно в это время вместе с этими ремесленниками сюда начали съезжаться большое количество евреев. Если в других местностях евреи селились как-то отдельно, то в Лужках получилось совсем по-другому. Они начали селиться в центры Лужков, так. Причем наверняка где-то здесь, и, скорее всего, вот это и была центральная площадь. У центра Лужков на улицах, которые отходили от рыночной площади. А рыночная площадь это торговля кипит. Скверы, в котором мы теперь находимся. Ну і у вас же таксама, напэўна, Лужкі звязаны з імем аднаго з самых знакамітых яўрэяў, Бен і Ігуда. Мы уже таксама сустракаліся з яго імем. Ну, благодаря этому имени мы известны не только в Беларуси, но и за пределами. В 1858 году здесь родился такой мальчик под именем Лазар Перельман. Родился он в бедной семье, настолько бедный, что на окошках даже не было занавесок. Но через незанавешенные окошки были видны книги, которые лежали на столе. Воспитывала его мама, можно сказать, одна, потому что он рано остался без отца. До 10 лет учился он за счет общины здесь в Лужках, посещал местную еврейскую школу. Потом уехал в Полоцк, немножко был глубоким, ну и потом, можно сказать, не возвращался сюда. Но тем не менее он прославил наши Лужки на всю страну. Давайте мы скажем, чем именно? Именно потому, что именно этот мальчик возродил еврейский язык. Этот язык иврит, которым не разговаривали много тысячелетий. Этот язык существовал только как язык молитвы. Теперь этот язык используется. Мальчику, так, удалось это возобновить. Ну і тут на гэтай рынкавай плошчы ёсць такі памятны знак, прысвечаны Бен і Ігудзе, але не толькі. Тут ёсць яшчэ і мы ведаем брацкая магіла, ваенныя падзеі, як вядома, не абмінулі ні адзін куточак Беларусі, Лужкі таксама.
Так, такая трагедия отбылась у нас во время Великой Отечественной войны. Во-первых, в том, что немцы захватили Лужки, здесь стоял немецкий гарнизон. Участие в освобождении наших Лужков принимала 89-я танковая бригада, 44-я мотострелковая бригада и 108-й минометный полк. И вот погибшие, которые были захоронены на территории Лужковского сельсовета, в 1947 году были перезахоронены здесь, у центра, в этом парке. Ну і тут жа вось мы глядзім з гэтага прыгоженькага сквера адразу на царкву, у якой таксама ёсць гісторыя, і зараз, напэўна, пойдзем туды. Так? Так, давайте пройдемся до церкви. Церковь была построена в 1794 году изначально как униатская. Дважды церковь за свое существование горела. Пожар унес с собой почти половину Лужков. Возобновляли церковь очень быстро. А ці захаваліся пасля вось гэтых усіх пажараў і падзей, якія адбываліся ў Лужках, нейкія святыні з тых часоў? Ну, можа, не з 18 стагоддзя, але якія таксама маюць нейкую вартасць. Некоторые иконы сохранились после пожаров, то есть с тех времен. Даже существует у нас легенда о том, что здесь у церкви были иконы Андрея Рублева. Да, это была легенда, но также самая легенда продолжается тем, что воры обокрали церковь, и поэтому иконы исчезли. Но легенда осталась. Як мы ўжо ведаем, яўрэйская гісторыя гэтага мястэчка налічвае не адно дзесяцігоддзе. Вядома, была і сінагога. Сёння пра яе толькі нагадвае гэты сціплы будынак. Руіны комплекса – яркі тыповы прыклад архітэктурнага ансамбля іўдзейскіх культавых будынкаў 19 стагоддзя. Пры сінагодзе дзейнічаў хедр – пачатковая школа па вывучэнні Торы і Талмуда. Тут першасную рэлігійную адукацыю атрымаў Бен Іегуда, заснавальнік сучаснага іўрыту. Сінагога перастала дзейнічаць як культавы будынак з ліпеня 1941 года, калі Лужкі былі акупаваны нямецка-фашысцкімі захопнікамі і ўтворана гета. Отсюда прекрасно просматривается левый берег реки Мнюта. На ней до сих пор сохранилась мельница, которую построили, вероятно, в конце 17-го, начале 18-го столетия. Здесь было установлено новейшее по тем временам оборудование американского производства, транспортеры для перемещения зерна и муки и генераторы для выработки электроэнергии. Да, даже после войны генераторы продолжали снабжать светом дома в Лужках. Мельница была самой крупной в округе и еще до недавнего времени работала по предназначению. А мы набраліся ўражанняў яшчэ не на одну поездку, а значыць, хутка зноў сустрэнемся. Это было «До дому невядомое». До встречи!